Чаму у вас атрымалася? Як удалося дасягнуць поспеху? Таму што ва ўласных інтарэсах, не амерыканскіх, а нашых, мы пайшлі радыкальным шляхам тэрапію, якую некаторыя называлі шокавай. Што б вы змянілі, калі б цяпер са сваім досведам з 2024 года аказаліся там у 89-м? Але калі б гэта толькі было магчыма, я намагаўся бы рабіць некаторыя змены яшчэ хутчэй, а не павальней. Mamy dzisiaj zaszczyt, mamy specjalnego gościa. Сёння мы маем гонар вітаць асаблівага госця. Былы міністр фінансаў Польшчы, прычым двойчы. Першы раз у перыяд 1989-1991, другі раз 97-2000 год. Віцэ-прэм'ер, кіраўнік польскага нацыянальнага банка ў 2001-2007 годах. Спадар-прафесар Лешак Бальцыровіч. Дзякуй вам вялікі. А я дзякую за запрашэнне. Panie profesorze, dzisiejsza Polska... Спадар прафесар, сённяшняя Польшча, прынамсі з эканамічнага гледзяшча, успрымаецца іншымі краінамі ўсходняй Еўропы як прыклад вельмі удалай эканомікі, краіны, якая правяла вельмі паспяховыя эканамічныя рэформы. Сёння сотні тысячаў беларусаў, украінцаў і грамадзян іншых краін едуць сюды, каб павысіць свой узровень жыцця. Несумненна, падмурак гэтага дабрабыту быў закладзены тады на пераломе 80-х і 90-х гадоў вамі і вашай камандай. Я б хацеў спытаць, калі б вы цяпер абярнуліся і паглядзелі на тое, што зрабілі, чаму у вас атрымалася? Як удалося дасягнуць поспеху? Па-першае, я хочу сказаць, што ў 1989 годзе Польшча мела найгоршую эканамічную сітуацыю сярод усіх сацыялістычных краінаў таго часу. Гіперінфляцыя складала каля 500% за год. Адносна з захаду мы былі банкротам. У нас была велізарная замежная запазычанасць і адначасовая рэцэсія, бо дамінавала, як тое характэрна для сацыялізму, дзяржаўная ўласнасць. У сувязі з гэтым вывад краіны з такога беспрэцэдэнтнага крызісу быў нелёгкай задачай. Па-першае, інфляцыя была гіганцкая, яе трэба было хутка абмежаваць шляхам рыгарыстычнай манетарнай палітыкі. Замежная запазычанасць была таксама велізарная, трэба было хадайнічаць аб рэдукцыі гэтай запазычанасці. У выніку ўдалося зменшыць яе напалову. Але чаму ўдалося і чаму Захад на чале са Злучанымі Штатамі на гэта пагадзіўся? Таму што ва ўласных інтарэсах, не амерыканскіх, а нашых, мы пайшлі радыкальным шляхам тэрапію, якую некаторыя называлі шокавай. Я пазбегаю гэтага выразу, але ў любым выпадку яна была хуткай, бо пажар не гасяць павольна, гэта трэба рабіць хутка. Што ж можна зрабіць хутка? Абмежаваць інфляцыю. Для гэтага дастаткова было перастаць друкаваць грошы, і цэны перасталі гэтак хутка расці. Па-другое, лібералізацыя або пашырэнне эканамічных свабодаў. Гэта пачалося яшчэ да кіравання Мазавецкага. Пры папярэднім урадзе была рэформа Вільчка. Але мы гэты працэс моцна пашырылі. Вельмі важным элементам лібералізацыі была разменвальнасць злотага. Не трэба было кудысьці хадзіць і мяняць нелегальна. Ну і патрэба прыватызацыі, якую я лічыў і надалей лічу фундаментальна важнай рэформай. Але такую, якую немагчыма зрабіць з дня на дзень. Недастаткова толькі спантаннае развіццё прыватнага сектара. Трэба было штосьці рабіць з гіганцкім дзяржаўным сектарам. І гэта было адной з найважнейшых задачаў, якая адначасова стварала вялікія супярэчнасці. Некаторым падавалася, што дзяржаўныя прадпрыемствы з'яўляюцца базаю для развіцця, калі ў Польшчы, ды і паўсюль яны насамрэч цягнуць гаспадарку дадолу. Карацей кажучы, у нас была дэмакратыя і магчымасць радыкальнага дзеяння, бо Тадеуш Мазавецкі казаў: "Я і моя каманда адказваем за эканоміку". І ён не спрабаваў нас тармазіць. І гэта быў першы этап, які вы прыгадалі, верасень 1989 і да снежня 1991. Мы шмат зрабілі, але яшчэ шмат трэба было зрабіць. I dlatego się udało... Менавіта таму атрымалася, таму што вас ніхто не тармазіў, не затрымліваў. Бо я задаў пытанне наконт таго, чаму, на вашую думку, у вас атрымалася, бо ў некаторых краінаў гэта не выйшла. Яны таксама спрабавалі зрабіць такія рынкавыя рэформы. У Расіі, напрыклад, Гайдар. І ў яго да канца не атрымалася. Тыя першыя гады гэта былі гады радыкальных зменаў, але ўсё-такі не атрымалася зрабіць усяго. І нават пасля тых радыкальных 2 гадоў у нас быў велізарны дзяржаўны сектар. І тое, на што варта звярнуць увагу. Была змена ўрадаў, да ўлады прыходзілі так званыя посткамуністы, але яны працягвалі рэформы, уключна з прыватызацыяй, хоць не ў такім тэмпе, як бы мне хацелася. Але можна сказаць так, і гэта тычыцца і Польшчы, і ранейшай Чэхаславаччыны, а потым і Чэхіі, што, незважаючы на змену ўрадаў, кірунак рэформаў утрымаўся, і гэта надзвычай цікава. Мы ведаем, што без перавагі прыватнага капіталу ці капіталізму проста няма дэмакратыі. Czyli polityka gospodarcza jest kontynuowana. Значыць, эканамічная палітыка працягваецца. Ведаеце, кажуць, што гісторыю нельга павярнуць назад, але я вам дам на хвілінку такую магчымасць. Што б вы змянілі, калі б цяпер са сваім досведам з 2024 года аказаліся там у 89-м? Што б вы зрабілі інакш?
Гэта класічнае пытанне, вельмі часта яго атрымліваю. Але не тое, каб я рыхтаваў дакладны адказ на яго. Я намагаюся параўнаць польскія змены і вынікі з вынікамі іншых краінаў. І пры такім параўнанні польскія эканамічныя змены выглядаюць вельмі добра. У сувязі з гэтым я б не змяняў кірунку, напэўна, не нацыяналізаваў бы эканоміку. Але калі б гэта толькі было магчыма, я намагаўся бы рабіць некаторыя змены яшчэ хутчэй, а не павальней. Ale pan sam wspomniał też... Але вы самі прыгадалі пра тую шокавую тэрапію. Вы не любіце гэта выраз, але ён ёсць, ён існуе. І ў свядомасці грамадстваў постсавецкіх, цяпер незалежных Беларусі, Украіны, Расіі, людзі памятаюць, што такое шокавая тэрапія. Я называю яе радыкальнай, бо мова шмат што значыць, таму калі штосьці назваць словамі, якія выклікаюць кепскія эмоцыі, то людзі гэтаму паддаюцца. Але гэтая дэфініцыя выкарыстоўваецца такімі людзьмі, як Лукашенко, Пуцін, праціўнікамі гэтых рэформаў. Менавіта, таму што яны лічаць, што калі выкарыстаюць такі эпітэт шокавае, то людзі будуць баяцца. Boją się. Баяцца. Але гэта мэтанакіраваная прапаганда, і таму я асабіста ніколі, рэалізуючы шокавую тэрапію, не называў яе шокавай, толькі радыкальнай. Ale wie pan, że... Але вы ведаеце, што ў нас якраз гэтым пужаюць людзей у грамадстве. Лукашенко вельмі часта кажа: хочаце так, як было ў 90-е, хочаце зноў туды вярнуцца, хочаце шокавай тэрапіі, бо шмат людзей тут у Польшы, 15% беспрацоўных, з'явілася раптам пасля гэтых рэформаў. Можна сказаць так, не з'явілася раптам, толькі схаванае беспрацоўе часткова змянілася на адкрытае. Бо якая была максіма працы ў сацыялізме? Ці ты стаіш, ці ты ляжыш, а нейкі мінімальны заробак атрымаеш. Значыць, частка гэтых людзей у тых дзяржаўных прадпрыемствах фактычна была беспрацоўнай, і ўвядзенне рынкавых рэформаў паказала гэтую праўду. Не атрымалася бы з дня на дзень забяспечыць такі рост колькасці працоўных месцаў, каб схаванае беспрацоўе ператварылася ў занятасць. Ні ў каго на свеце так не атрымалася. Але толькі праз эканамічны рост у галоўнай ступені прыватнага сектара атрымалася паступова, не адразу абмяжоўваць адкрытае беспрацоўе. Wyobraźmy sobie teraz sytuację. Давайте уявім сабе наступную сітуацыю. Заўтра Лукашенко прайграе выбары. Яшчэ, там штосьці здарылася. Прыходзяць людзі, якія хочуць правесці рэформы. Ёсць вельмі вялікі дзяржаўны сектар. Што гэтыя людзі мусяць рабіць у такі час? Не ўтрымліваць яго доўгі час, бо гэта баласт. Я не ведаю краіны ў свеце, у якой бы дзяржаўныя кампаніі рабілі бы пазітыўны ўнёсак у развіццё. І яны ўтрымліваюцца на паверхні, як я казаў, галоўным чынам таму, што не маюць канкурэнцыі. І трэба ўвядзенне знешняй канкурэнцыі з імпарту і ўнутранай у тых сферах, дзе існуюць манаполіі. Адна з першых рэчаў гэта дэманапалізацыя эканомікі. Ні адна дзяржаўная палітыка і рэгуляцыя не заменіць рынкавую канкурэнцыю. I teraz pan to powiedział. Вось вы гэта сказалі, і я ўжо бачу, як нашы гледачы, якія працуюць на такіх заводах, кажуць: о, не хочам ужо ніякіх зменаў. Бо якая тады для іх прапанова у такім выпадку? Калі трэба рэформы, у нейкі момант той, хто прыходзіць і вырашае, што гэта не канкурэнтна, гэты завод не патрэбны, мусіць быць змененая, каб жыць лепей. Дык якая прапанова для тых людзей, для дзясяткаў тысячаў, якія працуюць на такіх прадпрыемствах? Пераход у новаствораныя прыватныя кампаніі, дзе можна будзе зарабляць больш праз некаторы час. Я ведаю, што людзей спрабуюць пужаць гэтымі радыкальнымі рэформамі, ды ў Польшы таксама так было. Але я хочу сказаць, што пасля тых 2 гадоў, як я адказваў за рэформы, я вярнуўся ў палітыку ў 1997 годзе і выйграў вольныя выбары ў самым індустрыяльным рэгіёне Польшы, у Сілезіі. Значыць, гэтае запужванне не было асабліва эфектыўным, а было дастаткова шмат людзей, якія зразумелі, што, дзякуючы тым зменам, Польша праз пэўны час пачала развівацца. Więc nie ma co się bać. Значыць, няма чаго баяцца. А што б вы сказалі такому рабочаму, напрыклад, Маза? Не кожнага атрымаецца пераканаць. У людзей ёсць пэўная інтуіцыя, якая цалкам слушная. На прыватным лепш працуецца, чымся на дзяржаўным. Бо што ёсць у дзяржаўным? Шмат бюракратыі, шмат прыхаванай карупцыі, якая базуецца на тым, што кіруючая партыя расстаўляе сваіх людзей на кіроўныя пасады. A zna pan przykład? У вас ёсць нейкі прыклад дзяржаўнага завода, які быў бы лепшы за прыватны? Ці, напрыклад, каб была такая патрэба, каб дзяржава мела нейкія свае прадпрыемствы, якія нельга прыватызаваць ці аддаваць? Ведаеце, дзе няма дзяржаўнай уласнасці? Да прыкладу, ў ЗША. Гэта вялізная краіна з магутнай гаспадаркай. Дзе яшчэ? У краінах Балты, я правяраў, і яны развіваюцца куды лепей, чым Беларусь. У гэтай сувязі моцная эканоміка не патрабуе кампаніі, якімі кіруюць палітыкі. Насупраць, калі эканоміка мае быць моцнай і развівацца, то трэба ліквідаваць уладу палітыкаў над кампаніямі. Няхай яны засяроджваюцца на іншых рэчах, хай змагаюцца з галасы выбаршчыкаў за кошт лепшых праграмаў. А не бывае так, што гэтыя кампаніі пасля робяцца настолькі моцнымі, што пачынаюць кіраваць палітыкамі?
А вось для гэтага ёсць антыманапольная служба. Адной з першых рэчаў, якія мы зрабілі ў Польшы ў часе першага дэмакратычнага ўраду, было стварэнне моцнага антыманапольнага органа, які эфектыўна сачыў за тым, каб ніякая кампанія не атрымала дамінуючай манапалістычнай пазіцыі. І гэта неабходна, на мою думку, у капіталізме таксама. Нейкая пэўная рэгуляцыя і абмежаванне. Сачэнне за тым, ці няма парушэння канкурэнцыі. І калі так, то трэба дэманапалізаваць. Ja bardzo często słyszę, że Я вельмі часта чую, што краіны, якія не прайшлі праз рэформы ў 90-х альбо не скончылі гэтыя рэформы, Беларусь, Малдова, Украіна, могуць сёння ўзяць за прыклад досвед Польшы. Досвед пазітыўны, бо мы бачым, як жывецца тут цяпер і як жывецца ў нас. Бо гэта ж не палякі едуць у Беларусь, каб падвысіць свой узровень жыцця. Ці далей у тых рэформах, якія вырабілі ў Польшы, можна знайсці нешта, што прыдалося б нам сёння. To są pewne uniwersalne rzeczy. Там ёсць пэўныя універсальныя рэчы. Па-першае, сацыялізм заўжды прайграе. Дзяржаўная ўласнасць заўсёды тармозіць развіццё і робіць немагчымай дэмакратыю. У сувязі з гэтым прыватызацыя эканомікі альбо павелічэнне ўдзелу прыватнай уласнасці праз стварэнне новых прадпрыемстваў і прыватызацыю дзяржаўных ёсць абсалютна найважнейшай рэформай, як эканамічнай, гэтак і дэмакратычнай, бо дэмакратыя патрабуе капіталізму. jak pan patrzy w Калі вы глядзіце ў тыя дадзеныя па Беларусі, бо бачу, вы іх раздрукавалі, прынеслі з сабой, гэта беларуская статыстыка. Што вы там бачыце ў дадзены момант? Гэта дадзеная з Сусветнага банку, таму няхай яны бяруць на сябе адказнасць. Гэта 20-й год, але да гэтага часу змянілася нешмат. Наколькі ж вырасла эканоміка ў параўнанні з 89-м годам? Польша тут лідар, амаль 300% ад таго, што было ў 89-м. Потым ідуць Літва, Словаччына, Эстонія, Латвія, краіны Балты, Арменія і вось мы трапляем на Беларусь. Прыводжу дадзеныя 199% ад таго, што было ў 1989 годзе. Czyli nieźle, czyli То бок ta не pana кепска. teoria, że Гэта trzeba значыць, тая ваша тэорыя, што i патрэбная żeby była дэмакратызацыя і demokracja, było прыватызацыя, каб было добра, że nie do końca. не зусім Demokracji nie трапная, mamy. ці як? Яшчэ раз, капіталізм неабходная, але недастатковая ўмова дэмакратычных выбараў. Былі такія перыяды, напрыклад, у Чылі пры Піначэце, калі быў капіталізм, але была дыктатура, як і ў Іспаніі ў часы Франка. То бок, без капіталізму няма дэмакраты, але можа быць капіталізм без дэмакраты. Гэта першае. Па-другое, з тых дадзеных, якія я выбраў, вынікае, што ў Беларусі дзяржаўная ўласнасць складае каля 32%, то бок яе меншасць, хаця гэта ўсё яшчэ зашмат. У Польшы я таксама зашмат, але на палову менш. No tak, ale Але як бы вы гэта пракаментавалі? Значыць, у недэмакратыі з вялікім дзяржаўным сектарам можа таксама быць рост у 200%? Ale nie dominujący. Але не дамінуючым, бо я абапіраюся на тое, што тут бачу і паўтараю. Дзяржаўная ўласнасць у Беларусі, паводле дадзеных Сусветнага банку, складае каля 30%. Значыць, на 70% гэта не дзяржаўная ўласнасць. tu sekret też może być w Сакрэт таксама можа быць у падтрымцы Расіі. Шматлікія эканамісты і палітычныя назіральнікі кажуць, што Расія на працягу гэтых 30 гадоў падтрымала Беларусь на суму каля 100 мільярдаў долараў праз розныя праграмы. Czyli premia za wierność. То бок прэмія за вернасць Пуціну. Premia za wierność, ale daje się zbudować jednak. Але атрымліваецца пабудаваць нейкую такую мадэль, утрымаць з людзьмі своеасаблівы сацыяльны кантракт, каб не было нейкіх выбухаў, рэвалюцый. У параўнанні нават з Украінай у Беларусі ў 2004 ці 2008 годзе перад крызісам нават вельмі добра жылося, пакуль у адзін дзень курс даляра не вырас у 3 разы, з 3000 до 9000 рублёў. Druga różnica to jest taka, Розніца ў że тым, што mamy- Лукашенко ўвёў дыктатуру. Гэта значыць элемент страху. А людская натура такая, што страх на некаторых дзейнічае. У адрозненне ад Украіны я не памятаю, каб ад 1991 года там была сістэматычная дыктатура. Там было шмат хаосу, але гэта была такая бурная дэмакратыя. Януковіч спрабаваў нешта там змяніць у кірунку дыктатуры, але на шчасце яму не ўдалося, і ён уцёк у Расію. Po COVID-zie, po rozpoczęciu wojny, Пасля ковіду і пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну эканомікі Беларусі і Расіі растуць, што паказваюць лічбы. Ды яны хваляцца, што растуць таксама заробкі. Пры гэтым у еўразвязе інфляцыя, вельмі моцна выраслі цэны на паліва, на жытло і іншае. І такім чынам Пуцін і Лукашенка паказваюць: глядзіце, нашая мадэль лепшая. Нягледзячы на тое, што Захад выставіў супраць нас санкцыі, нашы эканомікі растуць. Людзі галасуюць нагамі. Найлепшым паказнікам эканамічнага становішча ў краіне ёсць іміграцыя ці эміграцыя, куды людзі кіруюцца. І, як я разумею, людзі з заходняй Еўропы штосьці не едуць у Расію ці да Лукашэнкі. Па-другое, я бы падыходзіў да статыстычных дадзеных крытычна, не сцвярджаю, што маю нейкія таемныя веды, але калі ёсць дыктатура, трэба ўважліва глядзець на статыстычныя дадзеныя тых краінаў, кіраўнікі якіх абвяшчаюць пра вялікі поспех. Па-другое, часам праходзіць пэўны час ад моманту, калі трывае няўдалая эканамічная палітыка, да моманту праяўлення яе вынікаў.
рэгіёнаў. Па-трэцяе, у Расіі цэны на нафту праз нейкі час маглі ў пэўнай ступені кампенсаваць кепскую эканамічную палітыку. Чарговы фактар гэта Кітай, хаўрузнік Расіі. Вялікая частка расійскага экспарту, якая ішла на захад, была перанакіраваная ў Кітай. А вам пытанне, ці можа так быць, Ці можа быць так, што ў першай фазе вайны праз тое, што ўключаецца прамысловасць, ВУП краіны расце, але пазней у нейкі момант гэта заканчваецца. Absolutnie ma pan rację. Так, вы маеце рацыю, бо валавы прадукт уключае таксама вытворчасць кепскіх рэчаў, такіх як зброя. Нармальныя людзі зброю на сніданак не спажываюць, таму рост выдаткаў на ўзбраенне статыстычна разганяе ВУП за кошт людзей. Вручьmy яшчэ на хвілę. Вернемся яшчэ на хвіліну да Беларусі, бо большасць нашых гледачоў менавіта з Беларусі, таму мы найбольш будзем гаварыць пра яе. Сёння праблема Беларусі ёсць не толькі дзяржаўны сектар, але і прыватны, які ўзбагаціўся праз тое, што знаходзіцца блізка ад Александра Лукашэнкі. Гэта сям'я, сябры сям'і. Лукашенка дзеліць гэты пірог і раздае людзям, якім давярае, так званым набліжаным да цела. Калі ў Беларусі адбудуцца змены, якім чынам можна вырашыць гэтую праблему? Бо тыя людзі будуць казаць, маўляў, мы разбагацелі, бо былі здольнымі і геніяльнымі бізнесоўцамі. Ці ёсць нейкі падобны прыклад? Popatrzyłbym na niektóre kraje. Я б паглядзеў на некаторыя краіны Лацінскай Амерыкі, дзе таксама не ўсюду, але на працягу некаторага часу была падобная сітуацыя. Да прыкладу, у Аргентыне такія сямейныя алігархіі. Я б глядзеў на іхны досвед, бо на дадзены момант няма нейкага гатовага рэцэпту. Але ў гэты бок варта паглядзець. Калі ў краіне пасля перыяду алігархічнай эканомікі з'яўляецца дэмакратычны ўрад, то звычайна збіраецца камісія адмыслоўцаў, якія паказваюць, якім чынам людзі з затачэння папярэдняга кіраўніка ўзбагачаліся і скіроўваюць пэўныя прапановы ці рэкамендацыі да грамадскага абмеркавання. Ale такія багатыя кампаніі ўплываюць негатыўна на гаспадарку, бо калі беларускі рынак адкрыецца, такія кампаніі ўжо б мелі нейкі капітал і маглі б браць удзел, напрыклад, у прыватызацыі. Ale ja nie mówię o Але я не кажу пра кампаніі, я кажу пра ўладальнікаў гэтых кампаніяў. Трэба паглядзець на іх, якім чынам яны зрабіліся ўласнікамі. Ці яны легальна здабылі свае актывы? Ці пры дапамозе махінацыі або сувязяў, ці нейкім іншым чынам. teraz tak mniej więcej І вось я вам больш-менш патлумачу, як гэта выглядае. 32% дзяржаўнага сектара, так званую сямейную алігархію. Трэба яшчэ далічыць. Беларусі гэта таксама. Яшчэ ў нас ёсць кампанія ўправлення дзеламі прэзідэнта, дзяржаўная установа, якая насамрэч з'яўляецца найбольшай кампаніяй, бізнесам у Беларусі. Яны кантралююць лясы, гандлююць нафтай, вырабляюць аўтамабілі, чаго там толькі няма, нават нейкія фермы. Калі б вы сёння прыйшлі ў такую Беларусь, атрымалі заданне ўсё гэта рэфармаваць, з чаго б вы пачалі, што б зрабілі? mówimy o Мы кажам пра перамены, што наступае дэмакратыя, якая атрымлівае ў спадчыну гэты баласт. І што з ім зрабіць, так? Гэты баласт мог бы быць актывам, бо калі з'яўляецца палітычная магчымасць, яго можна даканцэнтраваць і прыватызаваць. На гэтым страціць, канечне, сям'я Лукашэнкі, але астатняя частка грамадства атрымае выгаду. То бок проста гэтым скарыстацца? З баласта зрабіць актыў. А якім w jaki чынам? sposób? Jak powiedziałem, no, pokazać. Як я і казаў, паказаць людзям, што гэта было, якім чынам было створана, хто гэтым карыстаўся. Калі б грамадскасць пра гэта даведалася, то падтрымала бы такі крок. Гэта можна змяніць, гэта магла бы быць форма ўсеагульнай прыватызацыі. І людзі маглі бы гэтым карыстацца, атрымаць пэўную долю. У любым выпадку такі палітычна-гаспадарчы комплекс гэта баласт, якім карыстаюцца адзінкі. А мог бы стаць актывам у эканамічных пераменах пасля змены ўлады. Na chwilę jeszcze. Яшчэ хвілінку пагаворым пра нашых суседзяў, перанесемся ва ўкраіну. Цяжкі час, вайна, вядома, што ў час вайны цяжка казаць аб нейкім эканамічным росце, як аб інвестыцыях. Але што чакае ўкраіну пасля вайны? Ці ёсць у вас прагноз па гэтым? Czy najważniejsze jest to, Найважнейшым ёсць утрыманне, нават павелічэнне ваеннай і эканамічнай дапамогі ўкраіне. Бо стаўка агромная. Гэта не толькі лёс велізарнай еўрапейскай краіны, але і рэшты Еўропы. Асабліва блізкіх краінаў, як Польша. Бо калі Пуцін у выніку стане трыумфатарам, гэта стане нешчасцем для ўкраіны, так, але пагрозай для іншых дзяржаваў. І надзвычай важна, каб утрымаліся і ўзмацніліся падтрымка і дапамога з боку ЗША, дзе прайшлі выбары. І Еўропы для ўкраіны, бо, паўтаруся, бронячы ўкраіну, броніцца захад. І гэта самае важнае. To jeżeli mówimy o Мы тут кажам пра ваенную частку. ale Але і пра эканамічную, бо ўзровень жыцця ва ўкраіне зніжаецца. Зніжаецца. У выніку таго, што эканоміка пакутуе ад агрэсіі, таму фінансавая дапамога для падтрымання хоць бы абмежавання падзення ўзроўню жыцця вельмі істотная. Ale ja raczej pytałem pana o... Але я хутчэй пытаўся вас аб тым, што будзе. Цяпер шмат такой інфармацыі, што новая адміністрацыя ў Белым доме замарозіць гэты канфлікт. Вельмі магчыма, што вайна будзе замарожаная проста на той мяжы, дзе ёсць. Уявім сабе, што так і будзе. Як тады адбудаваць? Калі б так здарылася, то гэта было бы стымулам для далейшай агрэсіі. Агрэсару Пуціну тады бы цалкам аплошвалася гэтая агрэсія. Таму я не думаю, што можна пераходзіць на парадак дня праз такую перспектыву. Я не магу яе, канечне, выключыць, але прынамсі не каментую. Ale jeżeli tak się zdarzy. Але калі так здарыцца, калі вайна будзе замарожана на той мяжы, як цяпер праходзіць лінія фронту, што можна зрабіць, каб дапамагчы ўкраіне як мага хутчэй адбудаваць эканоміку? Ці атрымаецца ўвогуле ў такім выпадку адбудаваць Украіну, калі будзе невядома, ці гэтая вайна зноў не пачнецца?
A właśnie dotyka pan zasadniczego. Уласна, вы згадалі базовую праблему няўпэўненасці. І калі б так сапраўды здарылася, што гэты канфлікт замарозіцца, тое не магло б азначаць, што Ўкраіна пагаджаецца са стратай часткі тэрыторыяў ці хоць на нейкі час прымае змену межаў. Але тады вельмі важна, каб в гэтым выпадку міжнародныя ваенныя сілы ахоўвалі гэтую мяжу, каб зменшыць рызыку чарговай агрэсіі з боку Пуціна. І ў сувязі з гэтым абмяжоўваюць няўпэўненасць, каб даць магчымасць адбудовы Ўкраіны, перадусім для прыватнага сектару. A czy w interesie Polski? Ці ў інтарэсах Польшчы дапамагаць Украіне эканамічна? Nie tylko Не толькі альтруізм і культурніцкая блізасць, якая існуе, уласны інтарэс. Паўтаруся, трыумф Пуціна — гэта пагроза для рэшты Еўропы, а дакладна найбліжэйшых суседзяў, у тым ліку Польшчы. Мы жыва зацікаўленыя ў тым, каб яго стрымаць. Думаю, што ўсе палітычныя партыі, тут на шчасце няма розніцы паміж цяперашняй уладай ці папярэднім урадам, трымаюцца адных поглядаў у супраціве агрэсіі Пуціна. Wróćmy do Polski jeszcze na jedno pytanie. Zadam panu. Вернемся да Польшы яшчэ на адное пытанне. Ці вы задаволеныя тым, як выглядае польская эканоміка сёння? Ці штосьці можна было б зрабіць, калі б у вас была такая магчымасць? Taką No możliwość. to wypowiadam się na ten temat i publicznie, i przez media. Я кажу аб гэтым публічна і ў польскіх СМІ. Трэба скончыць эканамічныя змены. Так, яны прасунутыя, але не скончаныя. На чале з прыватызацыяй пасля Турцыі мы на першым месцы па адсотку дзяржаўных кампаній, а сацыялізм таксама і ў Польшы не працуе. Я не разумею, чаму няма гэтых зменаў ад 2014-15 гадоў, бо гэта не рызыкоўна. Прынамсі, у выбарнікаў цяперашняй улады ёсць разуменне, што прыватная ўласнасць лепш за дзяржаўную. Таму я прыціскаю гэтыя змены настолькі, наколькі магу, уплываючы на грамадскае меркаванне. То бок, першая рэч — заканчэнне змены ўласнасці ў Польшы. Дэканцэнтрацыя, дэманапалізацыя там, дзе яна патрэбная. А ў пэўных галінах польскай эканомікі, сектар паліва, энергетыкі, яна трэба. Нам таксама патрэбныя рэформы. Па-трэцяе, у нас вельмі вялікія бюджэтныя выдаткі, як адсотак ВУП вышэйшы, чымся ў Іспаніі, або роўныя да тамтэйшых. І ў сувязі з гэтым у нас высокія падаткі. У дадатак у нас вялікі дэфіцыт бюджэту, які складае больш за 5% валавога прадукту. І мы ўлезаем у пазыкі, за якія мусім плаціць болей, чымся Францыя. Мы плацім амаль 6%, а французы плацяць 3,5% за пазыкі. Прасцей кажучы, у нас сур'ёзныя эканамічныя праблемы, якія не могуць ляжаць і расці. Нам патрэбная лепшая эканамічная палітыка. Pytanie jeszcze euro w takim razie. Запытаюся вас пра еўра. Польша не пераходзіць на еўра, а ў Беларусі і Расіі ўжо даўно ідуць размовы, што будзе нейкая супольная валюта. На вашае меркаванне, супольная валюта — гэта добра ці лепш заставацца за сваёй уласнай? No, o wiele ważniejsze. Значна больш важная для Польшы тыя рэформы, якія мы мусім правесці, аб якіх я казаў, чымся пераход на еўра. Пераход на еўра — гэта само па сабе не кепска, але гэта не вырашае тыя праблемы, пра якія я казаў. Грэцыя перайшла на еўра, і цягам некалькіх гадоў не па прычыне еўра, а па прычыне ўласнай кепскай эканамічнай палітыкі мела велізарныя праблемы. Я асабіста не праціскаю хуткі пераход на еўра, бо не лічу, што гэта панацэя ад нашых польскіх праблемаў. A w przypadku А ў выпадку Расіі і Беларусі супольная валюта, аб чым гавораць ужо вельмі доўга? No to jest rubel. No. Гэта рубель, гэта не будзе супольная валюта, а рубель. To będzie rubel. Так, рубль. А Беларусь у такім выпадку больш прайграе ці выйграе? Więcej zyska. Nie widzę tu. Я не бачу тут прычыну для перамогі. Але гэта будзе значыць адсутнасць уласнай манетарнай палітыкі. Я перад нашай размовай спраўдзіў дадзеныя. З іх вынікала, што ў Беларусі адносна нізкая інфляцыя, гэта значыць, што цэнтральны банк праводзіць неінфляцыйную палітыку. Дык навошта аддаваць дыспазіцыю Маскву, калі гаворка ідзе пра стабільнасць коштаў? Не бачу перавагаў. Miał pan kilku studentów białoruskich. У вас было некалькі беларускіх студэнтаў, сярод іх эксперт, які часта з'яўляецца ў нас на Белсаце, Алеся Ляхновіч. Tak jest. Так, пацвярджаю. Potwierdzam. Jeżeli by jutro. Калі б заўтра трэба было рабіць рэформы, ці даверылі б вы такому Алесю Ляхновічу правядзенне рэформаў у Беларусі? Ці былі б вы ўпэўненыя, што такая асоба змагла б зрабіць у Беларусі тое, што зрабілі ў Польшчы? Pamiętam go dobrze. Я добра памятаю яго як студэнта, але не даю публічных рэкамендацыяў на ўрадавай пазіцыі. Ale czy reformy. Але рэформа — гэта такая магія? Толькі абраныя лідары могуць гэта зрабіць. Ці гэта інструмент, які можа ўзяць кожны? Нават калі людзі паўтораць тое, што ўжо было зроблена, то ў іх таксама атрымаецца. To nie jest jakaś filozofia. Гэта не нейкая філасофія, гэта здаровы сэнс. Прыватная ўласнасць лепш за дзяржаўную. Гэта разумее амаль кожны разумны чалавек. Трэба прыватызаваць. Як? Ну, так трэба паглядзець на тое, які ёсць досвед. Дэфіцыт бюджэту нядобры для развіцця эканомікі. Звычайна вынікае з празмерных выдаткаў, якіх наогул сацыяльных
рэальных, якія могуць дэматываваць ад працы. Ну то трэба іх абмежаваць, каб даць гэтаму рады. Разбудаваная бюракратыя шкодзіць, то і яе трэба абмежаваць, зрабіць аўдыт рэгуляцыю патрабаванняў, якія нібы прыдуманыя для карысці людзей, але часцяком шкодзяць, бо абмяжоўваюць магчымасці развіцця кампаніі. Значыць, трэба рабіць дэканцэнтрацыю. Манаполія гэта кепска. Трэба знайсці, дзе існуюць манаполіі і ўвесці канкурэнцыю. Гэта не нейкая філасофія. Гэта не магія. Nie wymaga, tylko Абсалютна. Бо ёсць жа столькі досведу, столькі разумных і дасведчаных беларусаў. Варта рыхтавацца да таго, што можа падабацца малаверагодным, але можа раптам стацца рэчаіснасцю. І лепш быць падрыхтаваным, чымся раптоўна з бухты-барахты штосьці рабіць. Тому рыхтавацца да будучых беларускіх рэформаў трэба зараз. absolutnie trzeba jest Абсалютна. Бо ёсць жа столькі досведу, столькі разумных і дасведчаных беларусаў. Варта рыхтавацца да таго, што можа падабацца малаверагодным, але можа раптам стацца рэчаіснасцю. І лепш быць падрыхтаваным, чымся раптоўна з бухты-барахты штосьці рабіць. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Дзякую, вялікі спадар прафесар, за гэтую размову і дзякую за вашае меркаванне. Dziękuję bardzo. Дзякуй вялікі, поспехаў.